Вітаю, з вами Аксана Вечара, гэта значыць, у эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад. Звычайна, калі згадваюць народныя песні і іншыя фальклорныя творы, забываюцца на тлумачэнне сноў, якія таксама з'яўляюцца своеасаблівым жанрам вуснай творчасці. Сёння паглядзім, як сны перагукаюцца з кампазіцыямі ў сучаснай апрацоўцы. Аднак спярша развітаемся з артыстамі, для якіх гэты сон абернецца кашмарам. І першыя пакідаюць нашу музычную абойму Ганна Альховік і Кацярына Лашкіна з трэкам «Як пайду я». Як пайду я ў лес па дрова, дай налаўлю лому, завёў мяне дурны розум на чужую старонку, завёў мяне дурны розум на чужую старонку, на чужой жа стараненьке ні бацькі, ні маці, толькі ў садзе вінаградзе пяюць салавейкі, толькі ў садзе вінаградзе пяюць салавейкі. Мы згадалі кашмары, і калі паглядзець самыя розныя тлумачэнні сноў, то толькі 20% з іх абяцаюць чалавеку сустрэчы з прыемным. Вось і Юліану Петрусевич парадаваць не можам, бо і она адпраўляецца адпачываць. Ой, ішоў жураваль да краі беражка, дай заглядае у воду, заглядае воду, де няма зімы, де няма лёду, де няма пераходу. Ой, няма пераходу, ой, няма пераходу, няма пераходу. Ой, да хто ж каго да верна любіць, той пройдзе цераз воду, пройдзе цераз воду, дай злавіў казак, дай дзяўчынаньку, дай не хоча пускаць. Дай злавіў казак дзяўчыну, дай не хоча пускаць. Большасць сноў абяцалі людзям голад, хваробы, клопаты, бяду ды няшчасце. А вось гурту «Чараўніцы», якія б сны дзяўчаты не снілі, яны паказалі на дзверы. Ой, у лузе каліна стаяла, на каліне зязюля кукавала. На каліне зязюля кукавала. На каліне зязюля кукавала, Нашым хлопцам перамена стала. Калі убачыць у сне жалуды, то гэта азначае, што цябе хтосьці асуджае. А вось пра што кажа вобраз самога дуба, ведае спявачка Айрыс, якой мы таксама кажам да пабачэння. Ой, ты дубе, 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 зялёны дубочак. Той на траве дубе широкі лісточак. Ой, да зялёны дубочак, чаго пахіліўся? Малады казача, чаго зажурыўся? Ці валы прысталі, ці з дарогі збіўся, ці валы прысталі, ці з дарогі збіўся, валы не прысталі, з дарогі не збіўся, таго зажурыўся, што мала жаніўся, таго зажурыўся, што мала жаніўся. Ой, ты дубе, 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 ой, Той на траве дубе широкі лісточак. Ой, ты дубе, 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 ой, Малады казача, чаго зажурыўся? Ты ўзяў сабе жонку, не дзяўчыну ўдоўку, а ўдованькі звычай, да ён не дзявічай. Пасцелечку сцеле, цяженька ўздыхае, ды першага мужа свайго ўспамінае, ды першага мужа свайго ўспамінае. Ой, ты дубе, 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 зялёны дубочак, што й на табе дубе шырокі лісточак. Ой, да зялёны дубочак, чаго пахіліўся? Малады казача, чаго зажурыўся? Сімволіка сонца ў традыцыі нашых продкаў мела самае рознае значэнне. Казалі, што калі сніцца досвітак, то гэта добры знак. А вось калі ўбачыць сонца на захадзе, кепская прыкмета. І нягледзячы пра тое, што Наталля Тамела праспявала пра досвітак, з ёй мы таксама развітваемся. На досвідку прала, на каменку клала, да дай жа мне, Божа, каго я думала, да дай жа мне, Божа, каго я думала. Я сабе думала хлопца маладога, а мяне аддалі за дзеда старога, а мяне аддалі за дзеда старога. Памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу, памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу. Ай-яй-яй. У сне і наяве працоўны селянін бачыў сябе ў тым акружэнні, у якім ён сапраўды знаходзіўся. Гэта адлюстроўвалася і ў народных песнях, з якімі хоча вярнуцца ў наш хіт-парад наступная пяцёрка выканаўцаў. І першай вітаем Святлану Селівон з кампазіцыяй «А на гарэ сухі дуб». Ой, на горе сухі дуб, да у долине арашок, а у долине арашок, подай, девка, голосок, а у долине арашок, подай, девка, голосок, подай, девка, голосок, да тераз темненький лясок, а як же мне голос дать, ко мне тябе ж не видать, а як же мне голос дать, ко мне тябе ж не видать. Ой, мне ж цябе не видать, да ў садзе вішанькі шумяць, в садзе вішанькі шумяць, пра нас людзі гавараць, в садзе вішанькі шумяць, пра нас людзі гавараць. Жоночка, поговору боюся. Калі сена скошанае і поле засталося чыстым, то гэта добра. А вось калі тлумачыць такі сон, то падобнае здарэнне прыносіць няшчасце. Будзем спадзявацца, што ў рэчаіснасці гэта не спрацуе і Каця Кейсі вернецца ў топ-10 нашага хіт-парада. В чистым полі буйный ветер подаває, буйный ветер подаває, широкую дороженьку замятає, дороженьку замятає. За слязою ты дорожку не укоротишь, за слязою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. В чистым поле темная ножка, молоденька, дробный дождик. Подошла до родной мамки под воротца, родной мамки под воротца. Отчини мне, родна маменька, в оконца, родна маменька, в оконца. За слязою ты дорожку не укоротишь, за слязою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. За слязою ты дорожку не укоротишь, за слязою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. Палешукі казалі, што лезці ў гору цяжкая, але добрая справа. Спадзяемся, у Мікіты Касцюкевіча атрымаецца дабрацца да вяршыні, дзякуючы вашым галасам за песню «Ой на горы». Ой, на горы, ляжыць камень муровы, а на тым камянёвым стаіць хлопец чарнабровы. А на тым камянёвым стаіць хлопец чарнабровы. Ён рукою махае і вачыма маргае. Ой, як цяжка, у каго пары нямае. Ой, як цяжка, у каго пары немае. Хотя бы мне, Божа, тую дзяўчыну ўзяць, можа, я яе даждуся, з добрай дзеўкай ажанюся. Можа, я яе даждуся, з добрай дзеўкай ажанюся. Бо ў мяне рэч такая, Яна ёсць, яна будзе з добрай жонкай, з любай жонкай. Добра тыці мне будзе. З добрай жонкай, з любай жонкай. Добра тыці мне будзе. Лірычныя героі ў песні Тані Мэр толькі сеюць пшаніцу, а вось калі яе бачаць зялёнай, то гэта добры знак, які сведчыць пра прыбытак. А калі сніць спелую пшаніцу, то гэта наадварот можа прынесці няшчасце. Слухаем і галасуем. Пасеяў пшаніцу, а ўзышоў авёс. Ой, да не па праўдзе, мілы, ты са мной жывеш, ты са мной жывеш. А як прыйдзе вечар, вечар, вечарочак, да другой ідзеш, да другой ідзеш. А мне маладзенькай жалю задаеш. Пасеяў пшаніцу, а ўзышоў авёс. Ой, да не па праўдзе, мілы, ты са мной жывеш. Ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла. Жалю задаеш, пасажу я вішню, вішню у варотах, буду паліваць, буду паліваць. Не раз я садзіла, не раз палівала, не прымаецца. Пасеяў пшаніцу, а ўзышоў авёс. Ой, да не па праўдзе, мілы, ты са мной жывеш. Ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лы, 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 ла-ла-ла-ла. Не прымаецца любоў наша верна, верна, вернюсенька раскідаецца. Пасеяў пшаніцу, а ўзышоў авёс. Ой, да не па праўдзе, мілы, ты са мной жывеш. Як бачым, часта нейкі станоўчы сімвал у снах з'яўляецца дрэннай прыкметай. І наадварот, калі ўбачыць нешта кепскае, то яно можа перавярнуцца ў шчаслівы вынік. Пажадаем поспеху і Тацяне Барысевіч з кампазіцыяй «За каблукам». За каблукам, за каблук, гарны хлопцы у падруг. Каблукі намажу салам, каб хутчэй я танцавала. Каблукі намажу салам, каб хутчэй я танцавала. Ой, гоп, напилась, ой, гоп, напилась, с ухажером я была, усю ночку не спала. Ой, гоп, напилась, ой, гоп, напилась, с ухажером я была, усю ночку не спала. Ой, гоп, напилась, ой, гоп, напилась, с ухажером я была, усю ночку не спала. Ой, возьму я паўлітроўку, налью хлопцам самагонку, колькі хопіць казака, паскакаць і гапака. Колькі хопіць казака, паскакаць і гапака. Здвину юбку я сваю, танцем хлопца отобью. Потягну я юбку трошки, покажу я свои ножки. Потягну я танцах ты мяне кружы і да сэрца прыгарні. Хоць маленькі, а я рада, будзе ў нас і сын парада. Хоць маленькі, а я рада, будзе ў нас і сын парада. Мяне мілы цалаваў, мае губкі пакусаў. Ой, салодка то каханне, в маім сэрцы спадзяванне. Ой, салодка то каханне, в маім сэрцы спадзяванне. Ой, ворона села, ой, ворона села, ухажера я была, всю ночь выпивала. Ой, гоп, напилась, ой, гоп, напилась, с ухажером я была, усю ночку не спала. Ой, ворона села, ой, ворона села, С ухажером я была, усю ночку не спала. Фалькларысты пры запісе народных твораў не павінны абмяжоўвацца такімі залацінкамі, як тлумачэнні сноў. На Палессі іх, напрыклад, збіраў Аляксандр Сяшпутоўскі. Яны нясуць шмат цікавай інфармацыі пра светаўяўленне нашых продкаў. А мы прынеслі вам дзесятку лепшых песень гэтага тыдня. Давайте знаёміцца. І распачынае хіт-парад сёння Алёна Тоўсцік з трэкам «Цераз вёску», 10-е месца. Через вёску вечарок ехаў мілы сваячок, ехаў мілы сваячок, через вёску вечарок, ехаў мілы сваячок, ехаў мілы сваячок, через вёску вечарок, ехаў мілы сваячок, через вёску вечарок, ехаў мілы сваячок. Зазірнуў на аганёк, пайшла чарка ў кружок, пайшла чарка ў кружок. Зазірнуў на аганёк, пайшла чарка ў кружок, пайшла чарка ў кружок. Пайшла чарка ў кружок, мужанёк мой цмок, ты цмок. Заваліўся на бачок, ты захроп, як парсючок, ты захроп, як парсючок. Заваліўся на бачок, ты захроп, як парсючок, ты захроп, як парсючок. Мужанёчка на палок, сваячочка пад бачок. Ведай, мілы мужанёк, калі ў хаце сваячок, калі ў хаце сваячок. Ведай, мілы мужанёк, калі ў хаце сваячок, калі ў хаце сваячок. Раніцаю цок-цок-цок, ад'язджае сваячок. Клячок у вазок, пили мілий сваячок, заїжджає ще разок. Клячок у вазок, пили мілий сваячок, заїжджає ще разок. Калі ў сне вышываць і укалоць сабе палец, то ў народзе казалі, што ты павінен камусьці зрабіць дабро. Для Людмілы Шпакавай і Вольгі Хмяльніцкай, мяркую, дабром будуць вашыя галасы, сябры. А пакуль гэты дуэт на 9-й пазіцыі. Вышывала я синим шелком сорочку, даровала я вышиванку сыночку, даровала я вышиванку сыночку. Дай пайшоў жа ён, дай пайшоў жа ён сярод буры і грому. Не знайшоў жа ён, не знайшоў жа ён дарожаньку дадому. Не знайшоў жа ён, не знайшоў жа ён. У камышы ту мярэжку. Слёзы мацяры затуманілі шоўкам шыту мярэжку. Ох, сыночак мой, мой соколичек, не облетана пташка. Не дождусь тебе, не докличусь я, ох, як серденьку тяжко. Падзеннем тыдня можна назваць радок Святланы Шыманскай. Мінус 6 прыступак за тыдзень, і песня «Ой, не рубайце ў полі таполі» сёння толькі восьмая. Вой, не рубайце ў полі таполі, вой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где, мой милый где, мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку. Ой, не рубайте зеленого дуба, ой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Стану я ля реченьки, кликну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Нешта расслабіліся прыхільнікі і Ірыны Раманоўскай, якая працягвае губляць пазіцыі. Варта ім актывізавацца. А песня «Ў панядзелак да дзяўчыны» сёння на сёмым месцы. Панядзелак да дзяўчыны сватаецца Ваня. Не пайду я за яго, бо штаны парваныя. А ў аўторак ды сярэду ходзяць два Сцяпаны. Не пайду я за абадвух, бо пусты карманы. Думай, да думай, думай, да думай. Ай, думала я, перадумала я. Одр голову бярэ, што далёка ён жыве. У чацвер Мікалай заехаў у сваты. Не пайду я за яго, бо ён глухаваты. А ў пятніцу сваталі, ох, купцы багатыя. Толькі та дзяўчына зноў знайшла прычыну. Думай, да думай, думай, да думай. Ай, думала я, перадумала я. Одр голову бярэ, што далёка ён жыве. У суботу ля ворот простояў са мной Фядот. Руки як полено, а сам по колено. У нядзелю ля вакна просядзела я одна. Мимо хлопцы все ідуць, толькі за Дзяўчына, калі бачыць у сне нейкага хлопца, то верыць, што гэта яе суджаны. Але тут варта казаць пра варажбу, бо ў сонніках такога тлумачэння не сустрэнеш. А вось у песні можна. Слухаем трэк «Мой міленькі» у выкананні Вікторыі Гневышавай. Яна сёння шостая. Мой миленький погамер, погамер, а у коморы тугуды загапер. Ой, люди мае дуды, я молода туды-сюды. Всяго 4 нядзелі, як на дуды мы глядзелі. Ой, люди мае дуды, я молода туды-сюды. Пайшоў хлопец па каморы, то прысядку, то ў далоні. Ой, дуды мае дуды, я молода туды-сюды. Пайшла ў кліць дымуку браці, знайшла дуды, стала граці. Ой, дуды мае дуды, я молода туды-сюды. Стала я дымуку сеять, стал на дуды ветер веять. Ой, дуды мае дуды, я молода туды-сюды. Стала блинцы расчинять и стали мои дуды играть. Ой, дуды мои дуды, я молода туды-сюды. Пекла блинцы и печенку молоденькому хлопчонку. Ой, дуды мои дуды, я молода туды-сюды. Ой, дуды мои дуды, я молода туды-сюды. Калі ў сне ўбачыць зялёную рошчу, то кажуць, што назаўтра ты сустрэнеш добрага чалавека. А калі лісце будзе сухім, то напаткаць можна і ліхую кампанію. Няхай Арыне Войт трапляюцца толькі добрыя людзі, якія дапамогуць ёй з галасамі. А сёння яна на пятым месцы. Зеленая роща рано зашумела, а я молодая замуж захотела. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Танцевали лысого, порвали ботинки, застались на ногах чулки да резинки. А музыки грают, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А музыки грают, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А чаму ты грязный? А таму, что грязный. А чаму ты бедный? А таму, что бедный. А чаму ж ты лысый, с лысой головою? А таму, что девки облили водою. А чаму ж ты лысый, с лысой головою? А таму, что девки облили водою. А чаму же хлопцы вылупили вочы, бо танцуют лысага з раніцы да ночы. Лысага танцуюць, нічога не чуюць, нічога. Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум не толькі пакінулі першую пазіцыю, але і сам п'едэстал. А гэта значыць, у нас адбудзецца змена лідараў. Праўда, пра гэта трошкі пазней. І пакуль паслухаем песню «Ой на горцы». Яна сёння чацвёртая. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, рай, рай. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой-яй-яй. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой-яй-яй. Ріду рай, ріду рай, ріду, ріду, ріду рай. Ріду рай, ріду, ріду рай, ріду, ріду рай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша вали пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темний, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темний, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Калі ўявіць, што наступная песня гэта сон, то ўсіх, хто яго пабачыць, чакае доўгая дарога або вандроўка. Уладзімир Аўчук і сапраўды здзейсніў цікавае падарожжа да нашага п'едэсталу. І сёння ён на трэцім радку. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагон добрым был. Эх! Каб наш каравон добрым был, каб наш молодый весел был, каб наш молодый весел стал, бо до сябе дзейманьку ён взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весела, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Срэбная ўзнагарода сёння у Алены Шэўчык. Мы казалі пра падзенне тыдня, а гэта сапраўдны ўзлёт. Плюс 7 прыступак, і яна сёння другая. Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не Мы казалі пра хлопца ў сне, а вось калі ён пабачыць дзяўчыну, то яна таксама не будзе для яго суджанай. Такі сон тлумачаць як выдаткі, на якія, дарэчы, могуць падбіць і дзяўчаты. Мы ж будзем зараз лічыць толькі прыбыткі нашага хіт-параду, а гэта імёны артыстаў, якія размясціліся з 10 месца па другое. Через вёску вечарок Алёна Тоўстык, 10. Ехаў мілы сваячок, через вёску вечарок, ехаў мілы сваячок. Ехаў мілы сваячок, через вёску вечарок, ехаў мілы сваячок. Вышывала я. На девятой пазіцыі Людміла Шпакова і Вольга Хмяльніцкая. Шоўкам сарочку даравала я, даравала я вышыванку сыночку. Вой, не рубайце ў Восьмая Святлана Шыманская. Ой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Панядзелак да дзяўчыны сватаецца Ваня. Ірына Раманоўская на сёмай прыступцы. Штаны парваныя, а ў аўторак ды сярэду ходзяць два Сцяпаны. Не пайду я за абадвух, бо пусты карманы. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я, одур голову бярэ, што далёка ён жыве. Вікторыя Гневышева, шостая. Мой міленькі памёр, памёр, а ў каморы туды запер. Ой, люди мае туды, я малада туды-сюды. Зялёная гроша рана зашла. На пятай пазіцыі Арына Войт. Молодая замуж захотела, зеленая гроша выросла на славу. Як из дома выйду, поверну направо. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, рі. Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум на чацвёртым радку. Песочку, ріда, ріду, ріду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на песочку, ріда, ріду, ріду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, Трэці Уладзімір Аўчук. Весяло, каб наша сяло весела жыло, каб наша сяло весела жыло, каб наш каравай смачны быў, каб наш каравай смачны быў, каб наш карагод добрым быў. Ой, дзеўкі, дзеўкі, Алена Шэўчык на другім месцы. Сілкі. Ой, рано, рано, не теряйте сілкі. У кожным вобразе, пабачаным у сне, ёсць свае нюансы. Напрыклад, калі убачыць адну бярозу, то гэта да ўзаемнага кахання, некалькі дрэваў да спакою ў душы, а спілаваная бяроза кажа пра дэпрэсію. Мяркую, што пабачыць бярозу ў полі да перамогі ў нашым музычным спаборніцтве, бо менавіта так здарылася з Уладзіславам Качаном. Віншуем з першай перамогай і слухаем трэк «А ў полі бяроза». А ў полі бяроза, а ў полі кудрава, да хто ідзе, не мінае, бярозу ламае. Да хто ідзе, не мінае, бярозу ламае. Хто ідзе, не мінае, бярозу ламае. Да гора там у житті, хто жонки не має. Да гора там у житті, Хто жонки не має. Выйду я за вароты, а траўка зелянее. Да за хорошим мужа жонка молодее. Да за хорошим мужа жонка молодее. За хорошим мужем жонка молодее. Да за недобрым мужем зліченька марнее. Да за недобрым мужем зліченька марнее. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Сябры, вяртайцеся ў рэчаіснасць, але не забывайцеся карыстацца мудрасцю продкаў, якая ёсць і ў тлумачэнні сноў, і ў народных песнях. З імі працягнем знаёміцца праз тыдзень. Да сустрэчы!